Таму што гэта, магчыма, і нават і не мігрант. Магчыма, гэта быў чалавек у такой у цывільным адзенні, які спецыяльна падрыхтаваны ці то нават я не ведаю, не буду спекуляваць, розныя могуць быць рэчы, але магчыма, гэта нават не мігрант у тым разуменні, якім мы яго разумеем. Таму што, ведаеце, каб забіць вайскоўца ножом, гэта таксама трэба вельмі пастарацца. Я упэўнены, што, канечне, сітуацыя на мяжы эскаляваная, што там адбываюцца розныя хаатычныя рэчы, але ўсё ж такі, каб забіць ножом чалавека, які вайсковец, гэта не так проста. Таму мы можам дапускаць думку пра тое, што гэта ўсё ж такі быў нейкай ступені падрыхтаваны чалавек. Это не зусім мігрант. І калі такога чалавека выдадуць, напрыклад, і нават калі гэта проста мігрант, ён проста распавядзе ўсю схему, як гэта адбываецца. Ведаеце, як гэта адбываецца? У іх у большасці расійскія візы ў пашпарце. То бок гэта ўсё цэнтралізавана Масквой ініцыюецца, арганізоўваецца. Потым яны прыбываюць у Беларусь. Там відавочна без падтрымкі мясцовых уладаў ці мясцовых спецслужбаў немагчыма нелегальным мігрантам дабрацца на мяжу да Польшы і каб потым там згрупіравацца ў некалькі дзесяткаў ці соцень чалавек і штосьці рабіць, нават маючы пры сабе нажы, там вось гэтыя коп'і сярэднявечныя, ведаеце, балісты і яшчэ штосьці яны там будуць выкарыстоўваць далей. Але так ці інакш, гэта немагчыма без падтрымкі ці зачынення вочаў спецыяльных службаў Лукашэнкі. Таму відавочна, што калі чалавека выдадуць, і ён гэта зможа ўсё распавесці, гэта доказы у дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Вось у чым сэнс. Таму я думаю, што Глас не так проста казаў пра тое, што нам трэба разбірацца, трэба з усіх бакоў паглядзець на гэтую сітуацыю. Ведаеце, нават некаторыя тэлеграм-каналы яны спрабуюць акцэнтаваць на тым, што да і ўвогуле не было ніякога забойства. Некаторыя прапагандысцкія тэлеграм-каналы кажуць, гэта ўсё інфармацыйна-псіхалагічная аперацыя польскіх уладаў супраць Беларусі, і што вось ніякага забойства не было, а яны проста спрабуюць даць больш паўнамоцтваў памежнікам, каб яны там ці то стралялі, ці штосьці рабілі ў дачыненні да гэтых бедных там мігрантаў, як яны кажуць. Таму будуць розныя падыходы, але я думаю, што выдаваць яны яго не будуць. Вось, гэта першае. Па-другое, яны будуць спрабаваць гэтую тэму забалтаць. Яны будуць казаць, а ці то было забойства, ці то яшчэ штосьці, а ці то быў гэты салдат. То бок усё гэта будзе падавацца вось такім чынам, то вось вы паглядзіце на гэтых саміх палякаў, яны ўсё самі гэта эскалююць, яны ва ўсім вінаватыя, а мы толькі вось баронім сябе вось у такім сэнсе. Я думаю, што галоўныя падыходы прапаганды будуць выглядаць такім чынам. Але тое, што яны выдадуць, малаверагодна. Калі нават яны паспрабуюць выдаць кагосьці, то ці гэта будзе сапраўды той чалавек, які гэта зрабіў. Вось яшчэ такі магчымы такі фінт з боку рэжыма. Я думаю, што, дарэчы, у гэтай ўсёй сітуацыі галоўны, так бы мовіць, бенефіцар усей гэтай гісторыі гэта нават не рэжым Лукашэнкі. Галоўны бенефіцар гэтай гісторыі гэта Крэмль. Гэта відавочна. Вось, яны зацікаўлены больш за ўсё. А Лукашенко так, ён гуляе з гэтым, яму гэта выгодна, ён штосьці нават для сябе, магчыма, выгандляваў. Але так ці інакш, гэта аперацыя, гібридная агрэсія, інспіравана і прыдумана ў Крамлі. Хуткага рэагавання жорстка. Пакуль рэагаванне выглядае такім чынам, што ўсё ж такі даюць шанец рэжыму Лукашэнкі штосьці з гэтым вырашыць, з гэтым зрабіць. Калі не будзе рэакцыі, а хутчэй за ўсё не будзе, вось тады польскі ўрад будзе хутчэй за ўсё разглядаць нейкія больш такія радыкальныя крокі. Але я, шчыра кажучы, гэта маё асабістае меркаванне, я лічу, што сур'ёзнай эскалацыі будуць спрабаваць усё ж такі польскія ўлады пазбягаць. Таму што яны знаходзяцца ў гэтай сітуацыі, у складанай сітуацыі. А што зрабіць так, каб спыніць Лукашэнку, каб ён больш гэтага не зрабіў? І пакуль добрых сцэнароў і моцных крокаў, каб гэта спыніць, няма. Зачыняць яны мяжу.
Ці спыніцца Лукашенко атакаваць гібрыдна мігранты? А чаму ён спыніцца? Артём, тут узнікае іншае пытанне. Мы з вами некалькі тыдняў таму абмяркоўвалі тэму наступную, што Лукашэнку выгадна, каб межы былі закрытыя, таму што зараз, як мы ўсе ведаем, катастрафічна не хапае працоўных рук у нашай краіне. І былі такія гіпотэзы, што будуць яны павялічваць ціск на мяжу, каб не Лукашенко закрыў мяжу на выезд, каб беларусы не маглі з'язджаць, а каб польскі бок закрыў мяжу. І тады Лукашенко скажа: дык а я што? Я ж не закрываў, гэтыя палякі. То бок, разумееце, пра што я маю на ўвазе? Я у сваім адказе гэта і заклаў. То бок, закроюць палякі мяжу. І што, Лукашенко спыніць гэтую гібрыдную агрэсію? Конечно, не спыніць. А я скажу: вось, палякі, глядзіце, што робяць. Ведаеце, зачыніць мяжу цалкам, гэта будзе ў інтарэсах Масквы і ў інтарэсах Лукашенка перш. Таму і польскія ўлады, і польскі ўрад, ён зараз, мне падаецца, узважвае свае дзеянні. Таму што, окей. То бок, галоўная мэта якая? Каб такога больш не адбывалася. А ці то ёсць інструменты, каб гэта зараз спыніць? Я шчыра кажу, я лічу, што нават самыя жорсткія меры, зачыненне мяжы, і транзіт, і там нават нейкія там міжнародна-прававыя падыходы, нават гэта не зусім спыніць гэтую гібрыдную агрэсію, таму што яна же інспіруецца не Лукашэнкам. Вось у чым сэнс, яна інспіруецца Масквой. Так а што Пуціну з таго, што там штосьці будзе ў дачыненні да Лукашэнкі? Да нічога. Ён будзе дасылаць гэтых мігрантаў далей. Я і на дадзены момант лічу, што выбары могуць адбыцца ў 2024 годзе. Я лічу, што гэта можа быць ці то напярэдадні Новага года, як ужо было раней, ці, напрыклад, падчас прэзідэнцкіх выбараў у ЗША. Калі ніхто не будзе глядзець на тое, што адбываецца ў Беларусі. Чаму не? Чаму не? Пакуль там весь свет глядзіць, як там Трамп ваюе з Байденам. Калі там яшчэ іншыя могуць адбывацца нейкія рэчы і ў геапалітычным сэнсе, у іншым. І вось тут правесці выбары, каб ніхто не пабачыў, як ты там іх сфальсіфікаваў. Чаму не? Ніякіх рызыкаў. Вось будзем далей глядзець, цікаваць. Все ж таки, усебеларускі народны сход, які ўпісалі ў Канстытуцыю, ён фармаваўся менавіта пад транзіт. Гэта транзітны орган, гэта ўсе эксперты кажуць, і тут няма сумневу, што гэта орган, ён зараз не мае ніякага сэнсу. Тому гэта орган, які фармаваўся пад транзіт, таму калі ўсе казалі пра магчымы транзіт, а чаму не? То бок, калі ў Канстытуцыі прапісваецца нейкі орган пад транзіт, то цалкам лагічна, што трэба правесці будзе гэты транзіт. Але сітуацыя змянілася. Мы не ведаем, што менавіта паўплывала на змену сітуацыі. Ці то ўсё ж такі паўнавартасная агрэсія Расіі ў дачыненні да Ўкраіны, ці то ўсё ж такі Лукашенко змог зацэментаваць цалкам сітуацыю ўнутры краіны. Можам абмяркоўваць гэта дыскусійнае пытанне, але так ці інакш сітуацыя змянілася. І вось калі ў 21-м, у 22-м годзе нават і пасля вось гэтай новай Канстытуцыі сітуацыя транзіта яшчэ была цалкам рэалістычнай, то зараз гэта так не выглядае. І гэта так не выглядае па шмат якім паказчыкам. І галоўнае, мы бачым, што такое УНС. Гэта зараз не орган транзіта, гэта орган нічаго. Ён ні на што не ўплывае, прабачце, нафіг не патрэбны, і ніхто не ведае, навошта ён патрэбны. Нават сам Лукашенко. Але зараз, вось сёння. Але, калі глядзець у перспектыве, гэта орган для транзіта. Але вот зараз відавочна, што транзіта не будзе. Таму і Лукашенко рыхтуецца пад прэзідэнцкія выбары. Мы не бачым, ведаеце, ніводнай кампаніі, піар-кампаніі, ніводнага з магчымых пераемнікаў. Мы не бачым моцнай кампаніі ні да Віктара, ні да Качанова, да нікога.
Адзіны, хто спрабуе ў піар трохі, гэта Картэнкоў, але гэта відавочна не праз праца не узгаднёная з адміністрацыяй Лукашэнкі. Гэта ўжо трохі іншы гулец. Магчыма, ён будзе спрабаваць неяк уплываць на сітуацыю, але гэта таксама ўжо такая спекулятыўная тэма. Але так ці інакш, мы бачым, што Лукашенко накіраваў сваю энергію на тое, каб зноў ісці на прэзідэнцкія выбары і зноў гэтую пасаду утрымаць, і пакуль ніякіх крокаў да транзіту ён рабіць не будзе.